Спевы, вершаваные радки, больш за 100 нумароў. Усе на беларускай мове. Танцы і костюмы таксама беларускія. У абласным цэнтры адрадзілі конкурс «Магілёўскія зорачкі». Школьнікі па-беларуску ў наступным матэрыяле. Яны не заўсёды разумеюць сэнс беларускіх слоў. Многія радкі проста завучылі. Аднак беларускамоўнае свята атрымалася на славу. Станоўчыя эмоцыі не толькі ад сустрэчы з песнямі і вершамі, якія гучалі на роднай мове. Весела было сустрэць такіх жа школьнікаў, якія размаўлялі па-беларуску. Якія словы ты ведаеш на беларускай мове? Белка, вавёрка, муравей, мурашка. Мае любімыя словы гэта каханне, маці, цукеркі. Гэта мова маіх продкаў, і я таксама яе вывучаю, яна мне вельмі падабаецца. Гэта беларускія ўзоры. Я вельмі люблю спяваць беларускія песні. Па гэтаму я нашу беларускія плаці. Падабаецца мне беларуская мова родная, бацькаўшчына, родная мова. А я якая адзнака? 10. Танцуй, о, танцуй, на-на-на, і хай мне аб чым не баліць галава. Арганізатары імкнуліся паказаць, што беларуская мова не толькі жыве і развіваецца, але і натхняе шматлікіх людзей на цікавыя і яскравыя праекты, акрыляе на добрыя справы. Гэта першы такі конкурс. І гэта вельмі прыемна, што мы вяртаемся да сваіх каранёў, да сваёй роднай мовы. Мы ўспамінаем, хто мы ёсць на самой справе. І таму, калі гэтыя конкурсы стануць традыцыяй ўжо, гэта вельмі дапаможа нам у асэнсаванні сваёй самасвядомасці. Беларускамоўны конкурс «Магілёўскія зорачкі» сабраў дзяцей рознага ўзросту з розных школ горада. Толькі нумароў журы праглядзела больш за сотню. Не сакрэт, што сёння моладзь хутчэй выбірае нават англійскую мову. Так дыктуе час. Арганізатары мелі намер паказаць, што школьнікі могуць развіваць свае таленты і з дапамогай беларускіх аўтараў. Кацярына Гарадніцкая, Віталь Алексеенко, Навіны рэгіён.